Шановные гости и браслаўчане, Міжнароднае свята традыцыйнай культуры браслаўскія зарніцы зноў гасціна сустракае сяброў. Аплодисменты! 2025 год багаты для браслаўскай зямлі урачыстасцямі і значнымі падзеямі. Сярод іх важкія юбілеі і вялікія даты. І мы, як гаспадары гэтага прыгожага куточка Беларусі, вельмі ўдзячны ўсім, хто сёння разам з намі. Дзякуй! Няхай над сінявокай Прасушчынай пад сцягам нашага свята гучаць прыгожыя, добрыя песні, кружаць яскравыя, каларытныя танцы, пацверджваючы нашу гасціннасць, міралюбівасць і ветлівасць. Гісторыя даўжынёй у 960 год. Ад невялікага павятовага мястэчка за свой жыццёвы шлях Браслаў стаў сучасным турыстычным горадам, адміністрацыйным цэнтрам раёна. Дык няхай наш горад квітнее з кожным годам і дорасць утульнасць нашым сэрцам.
удзельнікаў свята брасаўскія зарніцы запрашаюцца старшыня Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Дмітрий Владимирович Дзямідаў, старшыня Брасаўскага раённага выканаўчага камітэта Вячеслав Викторович Грыщенко, член Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 8-го склікання, начальнік Віцебскага абласнога управлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь, депутат Віцебскага абласнога савета дэпутатаў, полковник унутранай службы Сергей Николаевич Мялешкин, начальник управления культуры Витебского областного выканаўчага комитета, член организационного комитета свята Петр Николаевич Подгурский. Уважаемый Вячеслав Викторович, Нина Антоновна, уважаемые жители Браслова, уважаемые почетные гости, участники, организаторы фестиваля, позвольте вас сердечно поприветствовать от имени Витебского областного совета депутатов и Витебского областного исполнительного комитета. Сегодня большая честь на этой сцене поздравить вас с 960-летием образования нашего прекрасного древнего Браслова. 2025 год знаменальный для кожного человека. 80 год мы живем под мирным небом и не ведаем жахаў войны. Гэта святая для кожнага з нас дата, нагода асэнсаваць урокі мінулага, задумацца пра каштоўнасць мірнага жыцця, аддаць даніну павагі тым, хто выратаваў чалавецтва ад фашызму, абараніў незалежнасць і шчаслівую будучыню. У сэрцах удзячных нашчадкаў жыве памяць пра кожнага з мільёнаў абаронцаў радзімы, пра тых, хто самааддана змагаўся на фронце, у шэрагах партызан і падпольшчыкаў, працаваў у тыле і пасля вызвалення адраджаў краіну з руін. Мы ганарымся адважным пакаленнем пераможцаў, і наш абавязак перад імі берагчы мір на сваёй зямлі, захоўваць праўду пра далёкую вайну, шанаваць і апяваць вялікую перамогу. Салютуют сирени каштаны, и назло смертям и ранам счастье снова в каждый дом вошло. Нет на свете дороже и лучше. Закури, солдат, и слушай, как звенит на небе синева.
за 10 год у межах міжнароднага свята традыцыйнай культуры Брасаўскія зарніцы праходзіць конкурс харавых калектываў Брасаўская харавая асамблея. У гэтым годзе 22 калектывы змагаліся за перамогу. Майстэрства і прафесіяналізм выканаўцаў ацэньвала кампетэнтнае журы. З гонарам прадстаўляем Павел Уладзімірович Юхнович, кіраўнік заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь, народнага ансамбля беларускай песні «Церніца» імя Іосіфа Несцяровіча, культурна-спартыўнага цэнтра унітарнага прадпрыемства Мінскае аддзяленне беларускай чыгункі, выкладчык кафедры народнай песеннай творчасці і фальклора установы адукацыі Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтва, старшыня журы. Тацяна Станіславовна Гажэўская-Пешак, кандыдат педагагічных навук, дацэнт кафедры харавой музыкі установы адукацыі Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў. Владимир Александрович Бабарыка, мастацкі кіраўнік дзяржаўнай канцэртнай установы Віцебская абласная філармонія, кандыдат мастацтвазнаўства. Надзея Васильевна Улинович, дырэктар дзяржаўнай установы Віцебскі абласны метадычны цэнтр народнай творчасці. Дар'я Викторовна Павлюченко, вядучы метадыст па вакальна-харавым мастацтве дзяржаўнай установы Віцебскі абласны метадычны цэнтр народнай творчасці. Александр Михайлович Суворов, старшыня цыклавой камісіі дырыжыравання, загадчык харавога аддзялення установы адукацыі Віцебскі дзяржаўны музычны каледж імя Івана Івановича Селярцінскага. Наталья Владимировна Бракова, выкладчык харавых дысцыплін установы адукацыі Віцебскі дзяржаўны музычны каледж імя Івана Івановича Селярцінскага. Калі ласка, сувеніры. Вялікі дзякуй за вашу працу. Пачынаем цырымонію ўзнагароджвання пераможцаў адкрытага конкурсу харавых калектываў Браславская харавая асамблея. На пляцоўку запрашаецца начальнік управлення культуры Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Пётр Миколаевич Падгурскі. Дыпломам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта, Брасаўскага раённага выканаўчага камітэта за зберажэнне і захаванне харавога мастацтва узнагароджваецца народны камерны хор Цэнтра культуры Віцебск, кіраўнік Тацяна Жукова. Жаночы хор Полацкі Полацкага гарадскога палаца культуры, кіраўнік Галіна Доўжык. Народны хор Бешанковіцкага раённага цэнтра культуры, кіраўнік Святлана Сташевич. Ансамбль народной песни «Відзаўчанка» Відзаўскага гарпасялковага дома культуры Браслаўскі район, кіраўнік Александр Павінич.
народный ансамбль белорусской песни «Сябрына» Акрымовского центра национальной культуры Браславского района. Кираўнік Жанна Вабецкая. Народный ансамбль народной песни «Сябрына» культурно-гістарычнага комплексу «Золотое коло» города Витебска звена. Кіраўнік Наталья Войцеховская-Захаренко. Народный ансамбль белорусской песни и музыки «Полоцкие россыпы» Центра рамёстваў Полоцкага районного центра культуры. Кіраўнік Нона Котова. Народный хор народной песни Лёзнинского районного центра культуры. Кіраўнік Игорь Кецкий. Народный хор «Спадчына» Шаркаўшынскай дзіцячай школы мастацтваў. Кіраўнік Анжела Костюкевич. Народный хор народной песни «Светанок» Шумилинского районного центра культуры. Кіраўнік Святлана Марцинкава. Взводный хор народный ансамбль народной песни «Оболянка» Обольского городского дома культуры. Кіраўнік Михаил Гуминский и народный вокальный ансамбль «Гарэзнікі» Обольской дзіцячай школы мастацтваў. Кіраўнік Анжелика Загметова. Заслуженный аматорский коллектив Республики Беларусь. Народный хор Туровского городского дома культуры Гомельской области. Кіраўнік Василий Птушка. Дякую, Петр Николаевич. Для узнагароджвання пераможцаў конкурсу запрашаецца старшыня Браслаўскага раённага выканаўчага камітэта Вячаслав Викторович Грышченко. Дыпломам лаўрэата трэцяй ступені ў намінацыі «Акадэмічныя спевы» узнагароджваецца народны камерны жаночы хор Центра культуры города Новополоцка. Кіраўнік Ирина Финагеева. Другой ступени узнагароджваецца народная вокальная группа «Кампанела» Заслоновской школы мастацтва Елебельского района. Кіраўнік Ирина Соколовская. Дипломом лауреата першей ступени узнагароджваецца мужчинский хор ансамбля песни и танца Национальной гвардии Республики Казахстан. Кіраўнік Бауыржан Алтынбеков. Дякую, Вячеслав Викторович. Для узнагароджвання пераможцаў запрашаецца старшыня Витебского областного совета депутатов Дмитрий Владимирович Демидов.
Дыпломом лауреата третьей ступени у номинации «Народные спевы» узнагароджваюцца заслуженный аматорский коллектив Республики Беларусь, народный ансамбль народной песни «Заманиха». Кіраўнік Сергей Смулько. Дипломом третьей ступени узнагароджваецца народный ансамбль песни «На панадворку» районного центра культуры город Браслав. Кіраўнік Марина Ширкевич. Дипломом лауреата другой ступени узнагароджваецца заслуженный аматорский коллектив Республики Беларусь. Народный хор народной песни имя Виктора Яустафьевича Балаханова. Город Бобруйск. Кіраўнік Василь Петраков. Дипломом лауреата другой ступени узнагароджваецца народный ансамбль народной песни «Скарбница» Вязельского районного центра культуры Минской области. Кіраўнік Святлана Серафимович. Дипломом лауреата первой ступени узнагароджваецца народный ансамбль народной песни «Ярица» Мостовского районного центра культуры Гродненской области. Кіраўнік Шамиль Тайров. Дипломом лауреата первой ступени узнагароджваецца народный самодельный коллектив, вокальный ансамбль «Ивушка» Карачанского районного дома культуры, Белгородская область, Российская Федерация. Кіраўнік Евген Гутаров. І доўгачаканы момант. Гран-пры конкурсу атрымлівае заслуженный аматорский коллектив народной творчести Усманский народный хор русской песни имя Алексея Александровича Степанова. Липецкая область, Российская Федерация. Кіраўнік Дмитрий Путилин. Вялікая падзяка усім творчым калектывам і шчырае віншаванне пераможцам. Няхай талент, творчасць, прафесійнае майстэрства жывуць у кожным калектыве. Няхай прыгажосць нашай роднай краіны спрыяльна ўплывае на кожнага з нас.
выказываем глубокую повагу и безмежную удячность зводному хору и дирижерам. Ваши аплодисменты.